Разумная цяля дзвюх матак се. Чаго пасля Расіі Лукашенка паляцеў у Кітай. Пажар у цэнтры Менску, апошнія падрабязнасці. І спёка, экстрэмальныя рэкорды, якім складана цешыцца. Панядзелак 29 чэрвеня, 19 гадзіна, аб'ектыў я Валер Руселік. Вітаю спадарства і запрашаю на выданне. Контракты на десятки миллионов долларов США в одной тэшцы, информация про намер России и Беларуси адносна Украины у другой. Пасля таемных перамоваў з Пуціным Лукашенко распачаў сваё азіяцкае турнэ. Першы працоўны візіт у Кітайскую Народную Рэспубліку, дзе дыктатар прасіў доступу да тэхналогіяў і дакладваў, што чутно ў нашым рэгіёне. Падрабязней Юлія Цяльпук. Калі самалёт Лукашэнкі прызямляўся ў Пекіне, у інфармацыйнай прасторы ўсё яшчэ было чуваць рэха папярэдняй раптоўнай сустрэчы Лукашэнкі з Пуціным. Без журналістаў тэт-а-тэт на лясной дачы і на фоне эскалацыі ў беларуска-украінскіх стасунках. Мы с ним так в деталях не останавливались на этой теме, но, конечно, это вызывает озабоченность. Путін раскрыў некаторыя дэталі ў размове з прапагандыстам Паўлам Зарубіным. Напрыклад, што да перамоваў далучаўся прэм'ер Мішустін і што Беларусь у будучыні можа стаць пляцоўкаю мірнага ўрэгулявання. Беларусь предоставляла нам всегда свою территорию, свою площадку для ведения переговоров. Уверен, что если дойдет дело когда-то до переговоров, мы можем использовать тоже беларускія возможности. Незалежныя эксперты схіляюцца да таго, што Путін выклікаў Лукашэнку на дыван за тое, што той без дазволу Масквы задаволіў ультыматум Зяленскага, выключыў рэтрансляторы, якія карэктавалі расійскія дроны на Украіну. Ідэолог рускага міра Алексей Дермант зрабіў больш небяспечную заяву. Ёсць інсайды з валдайскай сустрэчы прэзідэнтаў. Галоўны вынік – прымаем бой, але трэба зачысціць пятую калону ўнутры. Будзе вялікая чыстка. Кітайскія таварышы падтрымаюць. Укід з мэтаю праверыць рэакцыю грамадства або чыстая праўда, кажа палітолог Яўген Красулін. У нас нек паралельны сусвет існуе, так? Дзе Александр Григорьевич змагаецца за незалежнасць супраць злога Пуціна і вось паехаў да добрага дзядзьку Сі, каб той яму дапамог, там абараніў. Вось, хутчэй ўсё абстаіць так, што, власна кажучы, Лукашенко не аддзяляе сваіх інтарэсаў ад інтарэсаў Расіі. Прэс-сакратар Крамля Дмітрый Пяскоў заявіў, што Лукашенко не перадаваў Пуціну ніякіх пасланняў ад Зеленскага, але не пацвердзіў і не адмовіў, што Лукашенко можа быць адным з каналаў сувязі Масквы з Кіевам. Сам кіраўнік Беларусі ўжо ў Пекіне прызнаў, што з'яўляецца інфарматарам Сі Цзіньпіна. Мы с вами постоянно обмениваемся точками зрения по международной повестке дня, о ситуации в регионе. Я вас постоянно об этом информирую. Военно-палітычная сітуацыя ў трохкутніку Беларусь, Расія, Украіна важная для літара Паднябеснай. Для Пекіну Менск не толькі палітычны партнёр, але і стратэгічны транзитный узел. Давайте мы опять представим себе ситуацию военной эскалации. Беларусь и Польша перекрывают границу, начинается военный конфликт на территории Беларуси, либо между Украиной и Беларусью. И это фактически останавливает логистические потоки из Китая в Европу. Прадукаваць высокатэхналагічныя тавары і наладзіць экспарт у азіяцкія краіны – гэта мара абкладзенага санкцыямі беларускага рэжыму. А супраца з Китаем – гарант технологичной самодостатковости. 11 технологий, которые являются критичны для нашей Беларуси, и мы хотим их совместно производить на основе этих технологий с китайскими партнерами, это, конечно, для нас очень важно. Кіраўнік адміністрацыі Лукашэнкі паведаміў, што візіты па азіяцкіх краінах рыхтаваліся з восені мінулага года і назваў лічбы 6 нулямі. У нас наметились очень хорошие проекты, на самом деле, на десятки миллионов долларов. Это проекты президентского уровня. Сумы невялікія, як на прэзідэнцкі ўзровень. Але паводле Алексея Чагадаева, добра і тое. Кітай – першая краіна лукашэнкаўскага азіяцкага турнэ. Наступная ягоная прэс-служба па-ранейшаму не раскрывае. Юлія Цяльпук, Белсат.
Сёння са шпіталю выпісалі 2 дзяцей, якія былі пацярпелі падчас інцыдэнту з беларускім аўтобусам у Бранскай вобласці Расіі. Як паведамілі ў Міністэрстве аховы здароўя, стан маленькіх пацыентаў здавальняльны, таму іх адпраўляюць дадому. Пад наглядам дактароў яшчэ застаюцца 4 пацярпелыя. Адно дзіця працягне лячэнне ў РНПЦ дзіцячай хірургіі. 2 пасля паспяховай аперацыі перавялі ў 6-ю гарадскую клінічную больніцу Менску. Стан пацярпелага дарослага, які таксама застаецца ў медустанове, лекары ацэньваюць як стабільны. Пацыент упэўнена ідзе на папраўку. Усяго ў момант нападу ў аўтобусе былі 44 асобы. Напярэдадні ўвечары ў Менску загарэўся будынак у гістарычнай забудове гораду. На вуліцы Менскай у Менску Леніна, гэта ў цэнтры сталіцы, пажар ахапіў паддашша 6-павярховай сталінкі са спісу гісторыка-культурных каштоўнасцяў. Пакуль адпаведныя службы высвятляюць прычыны здарэння, уладальнікі знішчанай маёмасці падлічваюць каласальныя страты. Падрабязнасці здарэння распавядзе Андрей Сульжыц. Открытое полымя на даху, задымленне, десятки адзінак спецтэхнікі. Кадры ліквідацыі пажару ў цэнтры Менску абляцелі сацыяльныя сеткі. Здарэнне адбылося ўчора каля 7 гадзіны ўвечары. Агонь успыхнуў на гарышчы 6-павярховіку на вуліцы Леніна. Пазней адкрытае полымя ахапіла плошчу больш за 1000 квадратных метраў. Толькі праз амаль 7 гадзінаў позна ўначы агонь цалкам зліквідавалі. Работает 27 единиц специальной пожарной техники, более 120 человек личного состава. Привлекалась беспилотная летательная авиация для оценки обстановки сверху. На данный момент проводится разборка, проливка строительных конструкций. На месцы здарэння працаваў гарадскі штаб пад кіраўніцтвам старшыні Менскага гарвыканкаму. Дзякуючы зладжаным дзеянням ратавальнікаў абышлося без ахвяраў. 3 чалавек уратавалі, а жыхароў верхніх паверхаў эвакуявалі ды рассялілі ў адным з інтэрнатаў. Те, кто нуждался в помощи, они размещены, обеспечены санитарно-гигиеническими средствами, сопровождением врачебным. Особенно и работают психологи. У выніку пажару цалкам знішчаная новая івент-прастора «Бітвін», якая адкрылася менш за 3 месяцы таму, а таксама суседнія камерцыйныя офісы і візавыя агенцтвы. Раніцаю жыльцы пацярпелага дому змаглі зайсці ў кватэры ў суправаджэнні ратавальнікаў, каб забраць дакументы і ацаніць шкоду. Хоць перакрыцці вытрымалі, пры гашэнні даху значная колькасць вады трапіла ў кватэры. Ліквідацыя наступстваў працягваецца. Суседнія дамы ў квартале пакуль застаюцца без водазабеспячэння. Для людзей зарганізавалі падвоз пітной вады ў цыстэрнах. Паводле сталічных уладаў, цяпер заданне нумар 1 – правесці аднаўленчыя працы, каб жыхары змаглі вярнуцца ў свае кватэры. Прычыны пажару пакуль высвятляюцца. Андрей Сульжыц, Белсат. Увесь час спатыкаюся, калі называю вось гэтыя вуліцы, якія ёсць у Беларусі: Леніна, Фрунзе, Дзяржынска і падобных катаў. Язык не паварочваецца называць іх, тым больш у цэнтры беларускай сталіцы. Але наступная навіна таксама, не ведаю, як яе агучваць. Глядзіце, у Беларусі збіраюцца дазволіць паляваць на сабакаў. Прынамсі, гэткую заканадаўчую прапанову зрабіў цяперашні кіраўнік беларускага таварыства паляўнічых і рыбаловаў і былы міністр унутраных справаў, які, нагадаю, любіў публічна насіць мундыр чекіста Ігор Шуневіч. Пры гэтым у прыцэл могуць трапіць не толькі ўласна сабакі, але нават каты, што прысутнічаюць на вуліцы без гаспадароў. Адная з прапановаў датычыць статусу бяздомных катоў і сабак. Безнаглядныя сабакі нярэдка аб'ядноўваюцца ў зграі і наносяць шкоду як дзікай прыродзе, гэтак і сельскай гаспадарцы. Таму беларускае таварыства паляўнічых і рыбаловаў унесла прапановы наконт карэктавання адпаведных палажэнняў. Са словаў Шуневіча, ягонае ведомства накіравала ажно 20 ідэй у Міністэрства лясной гаспадаркі, дзе цяпер распрацоўваюць новыя правілы палявання. Завяршыць працу над дакументам плануецца да наступнага года. 2 гады таму Шуневіч ужо дамогся легалізацыі палявання на рысяў і мядзведзяў, якія дагэтуль былі ў чырвонай кнізе. Пасля адмысловага указу Лукашэнкі ўжо паспелі забіць дзясяткі гэтых жывёлінаў. Бачце, нават тут некалькі разоў запнуўся.
Добра, да іншых можа быць больш пазітыўных. Хто ведае навінаў, Нацбанк Беларусі прэзентаваў новы плацежны сервіс імгненных QR-плацяжоў пад назваю «Крок». Ён задзіночыць усе беларускія банкі і, як заяўляецца, зробіцца айчыннай альтэрнатывай міжнародным сістэмам безнаяўнага разліку. Крок – это один маленький шаг для пользователя, но большой рывок для платежной инфраструктуры, технологический суверенитет, максимальная скорость и простота транзакций и, безусловная безопасность. У Нацбанку тлумачаць, што крок дазволіць беларусам аплачваць тавары і паслугі наўпрост з банкаўскага рахунку з дапамогай QR-кодаў без выкарыстоўвання банкаўскай карты. Для 4 буйных банкаў сервіса будзе абавязковы з 1 ліпеня, а для ўсіх астатніх да канца года. Уласныя сістэмы плацяжоў з дапамогай QR-кодаў маюць і асобныя банкі. Самы буйны сервіс цяпер – гэта «Аплаці» ад Белінвестбанку. Крок пазіцыянуецца як платформа, не прывязаная да нейкай аднае установы. Дні рэкордаў у Беларусі, тэмпературных. Сёння абнавіўся гістарычны максімум за ўсю гісторыю метэаназіранняў. Беларусы ратуюцца і масава гінуць у рэчках і азёрах. Як наша краіна дае рады экстрэмальнай спёцы і колькі яшчэ гэткае надвор'е працягнецца, ведае Уладзіслаў Корсак. Калі хто думаў, што ад беларускай спёкі можна ўцячы ў Польшчу, то я вас расчарую. Напрыклад, у Варшаве і учора і сёння таксама сапраўдная печка. Пабіты 122-гадовы тэмпературны рэкорд. Напярэдадні слупок тэрмометра паказаў тут 37,6 градуса. Сонца паліць няшчадна, цяжка дыхаць. На падваконнях хіба хутка можна будзе падсмажыць не толькі яечню, але і дранікі. У Беларусі ж чырвоны ўзровень небяспекі. Тэмпературы таксама абнаўляюць гістарычны максімум. Наперад вырваўся Пінск. Сёння там зафіксавалі 40,4 градусы цяпла. Самым, так бы мовіць, прахалодным месцам пакуль застаецца Вялейка. Там апоўдні былі зайздросныя плюс 25. За найбліжэйшыя дні сітуацыя кардынальна не зменіцца. Беларусы ратуюцца як могуць, хаваюцца ў цень, скачуць у фантаны, выпіваюць літры вады, радуюцца розным прыстасаванням, якія могуць прынесці хоць невялікую палёгку ў распаленых гарадах. Пляжы, басейны і аквапаркі перапоўненыя. Вось як, напрыклад, выглядала чарга на Менскае мора ў гэтыя выходныя. Дарэчы, варта памятаць, што вада не даруе легкадумнасці. Уявіце, толькі за гэтыя выходныя ў Беларусі патанулі 15 чалавек, уратаваць удалося 27. Агулам з пачатку купальнага сезону на вадзе загінулі 59 чалавек, у тым ліку 5 дзяцей. Ратавальнікі просяць не даваць нырца ў незнаёмых месцах, не заходзяць у ваду пасля ўжывання алкаголю і не пакідаць дзяцей без нагляду нават на імгненне. У дні анамальнай спёкі варта асабліва пільна прыслухоўвацца да сігналаў цела. Найперш асобам сталага веку, тым, хто мае хваробы сэрца, дзецям і цяжарным. Сярод сімптомаў цеплавога удару моцны боль галавы, млоснасць, пацямненне ў вачах, гіпертэрмія і страта прытомнасці. Пацярпелага варта неадкладна перамясціць у цень, расшпіліць адзенне, прыкласці холад да галавы і пад пахі, даць вады і пры неабходнасці выклікаць хуткую дапамогу. Лета – сезон адпачынкаў, але большасць беларусаў такую спёку працягвае працаваць. Працадаўцам неабходна забяспечыць работнікаў пітною вадою, зарганізаваць дадатковыя перапынкі пры магчымасці перанесці вулічныя працы на раніцу ці вечар, а таксама паклапаціцца пра вентыляцыю або кандыцыянеры. На вялікі жаль, далёка не ўсе беларусы вольныя ў сваіх перамяшчэннях у гэтыя спякотныя дні. Паводле былых палітвязняў, у камерах СІЗА, калоніяў і турмаў робіцца невыносна ўжо нават пры набліжэнні да 30 градусаў цяпла на дварэ. Ратавацца ж ад экстрэмальна высокіх тэмператураў там няма дзе і як. Дадайце да гэтага нярэдкую адсутнасць прыбіральні, душу і агульную антысанітарыю. Душагубка – гэта яшчэ мякка сказана, піша ў сацыяльных сетках былы палітзняволены Ігар Лосік. Высокія тэмпературы б'юць па гарадской інфраструктуры не слабей за нізкія. Напрыклад, у Берасці жыхары некалькіх мікрараёнаў паведамляюць пра перабоі з вадой. У самую спёку ў некаторых дамах знікла не толькі халодная, але і гарачая вада.
Цяжка не толькі людзям. У зоапарках працаўнікі астуджваюць жывёлу душам, даюць замарожаныя прысмакі і больш вады. У такое надвор'е ўзмацняецца небяспека пажараў. Беларусы ўжо дзеляцца ў сацыяльных сетках, як на сонцы пачынае дыміцца сухая трава. У Веткаўскім раёне згарэлі 120 тоннаў сена, а ў зоне радыёактыўнага забруджвання ад ЧАЭС на тэрыторыі ўкраіны пашыраюцца лясныя пажары. Пакуль што Беларусі спрыяе паўночны вецер, дым не далятае да нашай краіны, аднак сітуацыя можа змяніцца ў любы момант. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Тым часам ужо заўтра спёка крыху аслабне, а месцамі нават чакаюцца кароткачасовыя дажджы і навальніцы. Пры гэтым да сярэдзіны тыдня будзе яшчэ горача, на поўдні краіны да 36 градусаў плюс. У сераду ж праз паўднёвы захад Беларусі пройдзе атмасферны фронт, спякоту зменяць моцныя залевы і навальніцы. Першы ж моцны дождж прайшоў ужо сёння ў Бабруйску на Магілёўшчыне. У чацвер і пятніцу няўстойлівае надвор'е ахопіць большую частку краіны. Уначы прагназуецца да 18 градусаў, у дзень 21-30. Але падчас дажджоў будзе значна прахалодней. Да выходных надвор'е паступова стабілізуецца, а паветра астыне. Хоць у суботу яшчэ магчымыя дажджы на паўночным усходзе. Са Скандынавіі ўжо прыйдзе антыцыклон са звычайнымі летнімі тэмпературамі, камфортнымі 25 градусамі. Дарэчы, па Еўропе ўжо прайшлі першыя буры і моцныя залевы. Да прыкладу, у Парыжы маланкі эфектна білі па Эйфелевай вежы. Зрэшты, спякота пакуль што не адступае. Праз надзвычайны сквар ужо загінулі прынамсі 1300 чалавек. Пераважная большасць у Францыі. Агулам жа, паводле Усесветнай арганізацыі аховы здароўя, сёння ад экстрэмальнай гарачыні пакутаюць 150 мільёнаў жыхароў Еўропы. Падрабязней пра тое, чым жыве свет па-за межамі Беларусі ў гэтыя гарачыя дні, у матэрыяле Ірыны Драфійчук. Тэмпература ў шэрагу еўрапейскіх краінаў пабіла рэкорды за ўсю гісторыю назіранняў. У Нямецчыне тэмпературныя максімумы усталёўваліся 3 дні запар. Цяпер гэта 41,7 градуса. Экстрэмальныя тэмпературы сур'ёзна пашкодзілі пакрыццё на аўтамагістралі А2, якая вядзе з захаду на ўсход Нямецчыны. А ў Ляйпцыгу з гэтай жа прычыны спынілі рух трамваяў. У Польшчы праз спякоту адмянілі цягнікі, а ў Вугоршчыне бюджэтнікаў перавялі на дыстанцыйную працу. Спякота працягнецца да сярэдзіны тыдня. Навукоўцы ж папярэджваюць, што хвалі спёкі будуць усё даўжэйшымі і часцейшымі, а жытло ды інфраструктура Еўропы да гэтага не падрыхтаваныя. 40 адмыслоўцаў, тэхніка і абсталяванне, 6 тоннаў гуманітарнага грузу. Літва адпраўляе ў Венесуэлу ратаўнічую каманду для дапамогі пацярпелым ад разбуральнага землятрусу. Агулам, паводле ўладаў Венесуэлы, ў краіне ўжо працуюць больш за 2500 міжнародных ратавальнікаў. Афіцыйная колькасць ахвяраў землятрусу наблізілася да 1500. Больш за 3000 параненых, каля 70 000 чалавек лічацца зніклымі без вестак. З кожнаю гадзінаю шанец выцягнуць людзей з-пад завалаў жывымі памяншаецца, а ратавальныя работы ускладняюцца частымі паўторнымі штуршкамі. Злучаныя Штаты Амерыкі і Іран дамовіліся спыніць узаемныя ўдары і вярнуцца да перамоваў, як прадугледжана падпісаным раней мемарандумам аб узаемаразуменні. Як паведаміла амерыканскае выданне Axios са спасылкаю на ўласныя крыніцы, 30 чэрвеня ў сталіцы Катару, горадзе Доха, бакі ўрэгулююць спрэчку вакол Хурмузскай пратокі. Напрыканцы мінулага тыдня Злучаныя Штаты нанеслі ўдары па іранскіх цэлях, спасылаючыся на працяг іранскай агрэсіі супраць камерцыйнага суднаходства. Іран адказаў ударамі па пазіцыях амерыканскіх вайскоўцаў у рэгіёне. Увечары і ўначы расійскія войскі запусцілі па ўкраіне больш за 100 беспілотнікаў розных тыпаў. 82 з іх украінскім сілам супрацьпаветранай абароны ўдалося збіць. Дроны запускаліся з Бранску, Курску, Арла, а таксама занятых расейцамі тэрыторыяў Данецкай вобласці. У выніку ў Дняпры 5 чалавек загінулі, столькі ж застаюцца ў цяжкім стане. Яшчэ 20 параненыя. У сваю чаргу у акупаваных Крыме і Данецку ды на Херсоншчыне адбыліся маштабныя адключэнні электраэнергіі праз атакі украінскіх беспілотнікаў. Ірына Драфійчук, Белсат.
Гістарычны трыумф на футбольных полях Паўночнай Амерыкі. На чэмпіянаце свету стартавала гарачая пара плэй-офф. І мы ўжо ведаем першага ўдзельніка 1/8 фіналу. Дакладней, удзельніцу, бо ёю стала зборная Канады. Адны з гаспадароў мундыялю ў драматычным матчы вырвалі перамогу ў каманды Паўднёва-Афрыканскай рэспублікі. Сустрэча была скупою на галявыя моманты і упэўнена ішла да овертайму. Пакуль ужо ў кампенсаваны час трапны стрэл Стэфана Аўстакіо не ўзарваў трыбуны 1-0. Канадская зборная запісала сваё імя ў гісторыю яшчэ і таму, што гэта чэмпіянат свету першы, які праходзіць у пашыраным фармаце з 48 камандамі. Стадыя 1/16 раней папросту не існавала. І менавіта Канада сталася першай у гісторыі яе пераможцаю. Футбольны марафон толькі набірае абароты. Сёння ўвечары і бліжэй да раніцы аўторка нас чакаюць яшчэ 3 захапляльныя бітвы за выхад у наступны раунд. 5-разовыя чэмпіёны свету бразільцы выпрабуюць Японію. Нямецчына згуляе з Парагваем. А на дэсерт заўзятараў чакае супрацьстаянне Нідерландаў і непрадказальнага Марока. Ну што ж, в аб'ектыве на сёння ўсё. Болей навінаў у нашых сацыяльных сетках і на старонцы belsat.eu. Ну а другі тайм нашага інфармацыйнага вечара ўжо неўзабаве. Спадарства чакае студыя Белсат, у якой форвардам і капітанам сёння будзе няўрымслівы Алесь Залеўскі. Алесь, табе пас. Так, дзякую, Валера, вітаю, шановнае гаспадарства. Пра футбол сёння не будзе ў студыі Белсат, хаця я гляджу, што акурат на апошняй навіне пра чэмпіянат свету і лайкі пачалі з'яўляцца пад нашай трансляцыі. Калі ласка, паднацісніце, бо мы тут не толькі пра футбол і будзем расказваць, а тэмы, якія кожнага з нас фактычна датычаць, бо сёння ў студыі Белсат паспрабуем высветліць, чаму Лукашенко пасля сустрэчы з Пуцінам нечакана паляцеў у Пекін і што гэта кажа пра новы этап гульні вакол нашай краіны. Таксама разбяромся, ці сапраўды Беларусь уваходзіць у новую кліматычную рэальнасць пасля абсалютнага тэмпературнага рэкорду, увагу, у 44 градусы па Цельсію. Пра гэта не толькі, ўжо праз некалькі хвілін у нашым эфіры. Ну што ж, гаспадарства кампенсаванага часу не прадугледжваецца ў нашым інфармацыйным вечары, таму не будзем марнаваць наш другі тайм. Ну што ж, гаспадарства, жывы эфір. Калі вам гэта бяспечна, далучайцеся і да каментароў пад стрым-трансляцыяй на Ютубе. Сёння павінна быць горача, як анансаваў наш сённяшні капітан і форвард. Дарэчы, як табе гарачыня? Гарачыня неймаверная. Ты перажываеш, як і... Сёння у працы таму прасцей, а вось бо у працы акурат ёсць кандыцыянеры, а калі салодай сюды прыходзіў. Дакладна, калі дома, то канешне гэта мінімум руху, так, і як кажуць, на захаванні мокрай прасцінай адкрытыя вокны. Калегі падказалі мне, што ты смяяўся з мяне, калі я там запінаўся на Леніне, на Шулевіча. Было, гэта было сапраўды смешна. Хацеў бы я, канешне, але ў адной камандзе, таму не раскажу, у чым ты сёння апрануты ніжэй за стол. Гэта будзе, так, інтрыга сённяшняга эфіра нашага. Добра, што знаходзіцца пад столом у вядоўцаў. Пасля таго, як... Пішайце, дарэчы, пра гэта ў каментарах. Так, у каментарах, я думаю, што найбольш практычныя будуць сёння парады, гэта пра тое, як пераносіць гэтую спёку, бо мы ведаем пра тое, што наступная хваля гэтага супер-эль-ніньо, так, гэтай спёкі чакаецца неўзабаве, можа нават праз тыдзень ужо, але пра спёку і што нас чакае праз тыдзень, якое надвор'е, мы паразмаўляем трошкі пазней, пакуль пачнем ад все-таки палітыкі, высокай, глыбокай і глобальнай палітыкі пасля таго, як Беларусь выканала галоўнае публічнае патрабаванне Владзіміра Зеленскага датычна расійскіх рэтранслятораў. Вакол афіцыйнага Менску пачалі адбывацца незвычайныя падзеі. Спачатку амаль двухдзённыя закрытыя перамовы Лукашэнкі з Пуціным на Валдаі. Ну а пасля, без папярэдніх анонсаў, нечаканы візіт у Пекін, дзе кіраўніка Беларусі ўжо чакаў Сі Цзіньпінь. Што за геапалітычная гульня цяпер адбываецца вакол Беларусі? Неўзабаве паспрабуем высветліць з палітычным аналітыкам выдання «Позірк» Александрам Класкоўскім. Так, а пакуль фактура.
Ну што ж, пра што насамрэч дамовіліся Пуцін і Лукашенка, невядома дагэтуль. Але Крэмль асобна падкрэсліў, галоўнаю тэмай сустрэчы былі эканоміка і будучая супраца. Што праўда, заняла гэткая праграма перамоваў больш за сотні. А ўжо праз дзень у Пекіне Лукашенка заявіў пра неабходнасць паглыбіць адносіны з Кітаем на ўсім спектры інвестыцыяў і тэхналогіяў. Дык што цяпер адбываецца вакол Беларусі, гэта чарговыя замежныя візіты ці пошук новай апоры ва ўмовах, калі вакол краіны імкліва змяняецца ўся геапалітычная сітуацыя. Які анансавалі Александр Каскоўскі з выдання «Позірк», палітычны аналітык, з намі знаходзіцца на відэасувязі. Вечар добры вам. Добрый вечар. Добрый вечар. Спадар Александр, ну пачнем ад Валдая. Паступова будзем гэты кубок разблытваць. Амаль двое сутак закрытых перамоваў. Афіцыйны Менск, ну не то што практычна нічога не паведаміў, да ён нічога не паведаміў пра вынікі гэтых перамоваў, але замест пазіцыі афіцыйнага Менску, замест паведамлення той жа прэс-службы, так, пра гэтыя перамовы мы пабачылі толькі ў тым жа поле першага, так, прэс-службе Александра Лукашенка паведамлення Пуціна пра вынікі гэтай сустрэчы. Не будем тут цяпер пераказваць, што там казаў Пуцін, вельмі шмат. Вось, я вот у вас бы хацеў запытацца, вот, па-першае, сам факт гэты, што Пуцін расказвае, гэта пра нешта значыць у дадзенай сітуацыі, чаму Лукашенка сам не дзеліцца гэтай інфармацыяй, ці гэта вынікае, што Лукашенка умоўна на гэтай сустрэчы быў слухачом, так, а не фактычным удзельнікам раўнапраўным перамовам. Ну, як вядома, да Пуціна на Валдай Лукашенка паляцеў пасля таго, як ён адключыў рэтрансляторы. І адна з інтрыгаў была ў тым, ці ён сам гэта зрабіў, ці ён усё ж папярэдне з Пуціним кансультаваўся. Я схіляюся да таго, што ён усё ж такі пракансультаваўся і, напэўна, пераканаў Пуціна, што ну, лепей тут не дражніць быка, бо урон можа быць большы, у тым ліку і для Расіі, калі, напрыклад, размалоцяць мазырскі нафтаперапрацоўчы завод. Але ж Зяленскі на гэтым не спыніўся, ён паставіў фактычна новыя патрабаванні перад Мінскам. Маўляў, не трэба пастаўляць нафтапрадукты, паліва для расійскага войска з таго ж мазырскага НПЗ. Кепска ўвогуле, што беларуская прамысловасць працуе на расійскую вайну. І калі яшчэ наконт адключэння рэтранслятораў Пуцін мог пагадзіцца, ну, яны ўсё ж не маюць, напэўна, стратэгічнага значэння, то вось наступныя патрабаванні, ці саступаць чарговым ультыматумам Зяленска, гэта магло быць такім камнем сутыкнення і тэмай для напружаных дыскусій. Мы, канешне, не ведаем, чым гэта ўсё скончылася. Дарэчы, вось вы згадалі пра Пуціна, які постфактум пракаментаваў. Там у прыватнасці прагучала, што ад пагрозаў Зяленска Лукашенка не панікуе. Таксама пры жаданні нават у гэтай фразе можна убачыць пікантны падтэкст. Ён жа не сказаў, што не баіцца Лукашенка. Ну вот не панікуе. А тое, што страх у Лукашэнкі ёсць, мы самі бачым няўзброеным вокам. Так што інтрыга вакол гэтых перамоваў захоўваецца. Я думаю, што Лукашенка, хоць можна змадэляваць сітуацыю, калі ён вельмі горача даводзіў чарговы раз Пуціну, што не трэба глыбей уцягваць у Беларусь у вайну, бо гэта будзе горай і Мінску, і Маскве таксама, але я не ўпэўнены, што ён да канца Пуціна пераканаў. І я дапускаю, што паляцеўшы потым у Пекін, ён з таварышам Сі размаўляў якраз на тую тэму, каб кітайцы трошки так, ну, не націснулі, але параілі крамлёўскаму уладару не надта выкручваць рукі Лукашэнку, таму што Кітай, на мой погляд, у тым, каб вайна перакінулася на Беларусь, не зацікаўлены. Чаму? Гэта мы можам далей пагаварыць. Спадар Александр, вось зараз да Кітаю дойдзем, я думаю, Валера якраз вось і задаць гэтае пытанне. А я хацеў бы вось яшчэ даціснуць па гэтаму Валдаю. Вы кажаце, што Пуцін дазволіў, так, імаверна, так, тут всё спекуляцыі. Фактычна у нас Пуцін дазволіў Лукашэнку, магчыма, гэтыя рэтрансляторы адключыць, значыць, што ён штосьці взамен запатрабуе, так? І вось тут гэтыя шматлікія таксама медыйныя спекуляцыі ў заходняй прэсе пра тое, што вось там уже цісне гэтая Масква на бедны афіцыйны Менск, каб ён уступіў вайну. Хаця мы не бачым ніякіх доказаў гэтага ціску у публічным ні ў якім полі. Дык, на вашу думку,
па-першае, што Пуцін мог взамен патрабаваць, і сапраўды чым яшчэ Беларусь у гэтай вайне фактычна можа дапамагчы, чым яе новы статус будзе лепшы за той, который мае цяпер. Мы можам нафту прадаваць, так, даваць у Расію, па нам не б'юць і гэтак далей. Я схільны меркаваць, што насуперак гэтым наратывам, якія з Кіева гучаць і з некаторых заходніх крыніцаў, на сённяшні дзень Пуцін не надта зацікаўлены адкрываць другі фронт з Беларусі, таму што уявіце сабе, яму гэтага гарматнага мяса і на Донбасе там не стае. Праводзіць новую мабілізацыю, гэта непапулярны такі крок быў бы. І ва ўсякім разе да вераснёўскіх выбараў у Дзяржаўную Думу наўрад ці Крэмль на гэта пойдзе. Так што няма рэсурсаў, няма лішняга ўзбраення. І потым украінцы ж добра падрыхтаваліся ўжо паўтору гэтага бліцкрыгу 22-го года, гэтага эфекту нечаканасці ўжо не будзе. Там добра ўмацавалі мяжу, наставілі мін, там ёсць войскі украінскія, і таму папаляць, калі зноў захочуць калонамі праз гэтыя нешматлікія дарогі сярод палескіх балотаў пайсці рускія ці рускія разам з беларускім войскам. Так што на сённяшні дзень, ёсць яшчэ версія, што Пуцін можа, раздражнёны няўдачамі ва ўкраіне, ударыць, напрыклад, па краінах Балтыі, каб пакараць Еўропу, якая ўсё болей дапамагае Кіеву. Але, ведаеце, Еўропа апошнім часам таксама паказвае, што не такая ўжо яна мяккацелая. Таму і выпрабоўваць, ведаеце, НАТО, груба кажучы, на вашывасць, ці запусцяць яны свой 5-й артыкул аб узаемадапамозе, гэта занадта рызыкоўна для Крамля, таму што могуць і адказаць, прычым так, што мала не здасца. А ваяваць на два фронты сур'ёзна таксама Крамлю цяпер, як рускія кажуць, кішка танка. Канешне, гэтыя мае развагі я хацеў бы ўсё ж такі дапоўніць такой рэмаркай, што мы не ведаем ступені адмарожанасці гэтага крамлёўскага валадара. І ў 22-м годзе казалі, што няма рацыянальных нейкіх меркаванняў, каб нападаць на Ўкраіну, але ён гэта зрабіў. І паколькі Пуцін зацяты, ён такі фанатычны імперац, то нейкі невялічкі адсотак таго, што ён можа пайсці на такую эскалацыю, про якую я сказаў, таксама ўсё ж такі варта дапускаць. Так, а што цісне? Так што тады, чаму ён цісне на Лукашэнку? Толькі гэтая вайна, ці яму дастаткова, каб хаця бы Лукашэнка ў гэтай сітуацыі проста заставаўся верным саюзнікам і нікуды не ўцякаў там на захад ці на ўсход у Кітай? Я думаю, што гэтыя тэзы, яны папулярныя, толькі лянівы каментатар не кажа, што Крэмль уже 5-й год выкручвае рукі, але мы не бачым нейкіх такіх прыкметаў. Здаецца, Wall Street Journal на днях напісала, што, маўляў, Крэмль у прыватнасці цісне праз свайго амбасадара ў Беларусі Грызлова. У мяне адразу гэта выклікае недавер, таму што Грызлова фактычна гэта такая сінекура ці ганаровая ссылка для былога кіраўніка расійскай дзярждумы. І гэта не тая фігура, не той маштаб, не тая вагавая катэгорыя, каб выклікаць да сябе на дыван Лукашэнку, ці прыходзіць да яго ў кабінет, адкрыўшы нагой дзверы і казаць: давай, пачынай ваяваць, няма чаго тут дурыць нам галаву. Таму я скептычна дастаткова стаўлюся да гэтай тэзы, таму што ніхто не прывёў нейкіх доказаў важкіх на карысць таго, што Пуцін цісне. І потым як ён можа ціснуць? У той самай публікацыі Wall Street Journal кажуць, што ён пагражае зрэзаць эканамічную дапамогу. Уявіце сабе, што заўтра ён, напрыклад, перакрывае нафту. Дык спыніцца той самы марзырскі НПЗ і не будзе паліва для расійскага войска. Это называецца назло маме вушы адмарожу. Таму, на мой погляд, тут варта глыбей аналізаваць. Што яшчэ Пуцін зробіць? Нават калі Лукашенко ўпрэцца рогам. Прышле свой спецназ, каб як Мадуру захапіць. Таксама гэта са сферы фантастыкі. І калі ўявіць сабе нейкі падобны сцэнар, то што падумаюць гэтыя постсавецкія краіны яшчэ
которые знаходзяцца ў інтэграцыйных структурах пад эгідай Крымля. Яны будуць уцякаць як мага далей ад гэтай імперыі. Так што мне здаецца, што тут шмат спекуляцый і мала аргументаў, калі казаць пра такія версіі. Дарэчы, там, калі ўжо дазволіць гаспадарства мне сваё слово ўставіць у нашу размову, мой калега і ваш цёзка Алесь перадаў мне такі інфармацыйны пас. Дарэчы, украінцы ж могуць дапамагчы ў пытанні паставак нафты ў Беларусі, разбамбіць нафтаправоды на тэрыторыі Расіі каля беларускай мяжы. І як бы все, чым можа тэарэтычна палохаць Пуцін, зробяць крылатая украінская дэлегацыя. Чаму б і не? Між тым, калі перавесці нашу размову на іншы, на кітайскі стадыён, то я так віцейвата паспрабую. Глядзіце, яшчэ зусім недавно Лукашенко ў сувязі з гэтым ультыматумам нібыта перадаваў праз гомельскага вось гэта чыноўніка Крупко гомельцам, каб яны не хваляваліся, не баяліся. Потым Пуцін за Лукашенко гаворыць, што Лукашенко не боится. Не панікуе. Не панікуе. Цяпер паляцеў Лукашенко ў Кітай. Для чаго? Это для того, каб Сі Цзіньпінь цяпер сказаў, Лукашенко нікога не боится, і калі не боится, то каго? Киева, альбо, можа быць, Москвы? На вашу думку, вось чаго Лукашенко паляцеў-то ў Кітай менавіта цяпер? Это просто супадзенне такое, альбо і тут можна пашукаць нейкія глыбінныя сэнсы? Ну, зноў жа, я тут скажу, што скептычна стаўлюся да канспіралагічных версіяў, што вось нібыта Пуцін галавамыйку такую зладзіў Лукашэнку, і той паляцеў скардзіцца жалезнаму брату, так бы мовіць, таварышу Сі на Маскву і прасіць яе абараніць. Гэта тэма там у Пекіне, напэўна, усплывала, але такія візіты за 2-3 дні не рыхтуюцца. І, ведаеце, думаць, што Сі Цзіньпін раптам адкладзеў свае справы, каб тэрмінова прыняць Лукашэнку, ну, ведаеце, гэта як у тым старым анекдоце. Зараз я вам усё кіну, буду вам шарик надзімаць. Не, я думаю, што гэты візіт быў запланаваны раней, і Лукашенко ж анансаваў свой далёкі ваяж, доўгую камандзіроўку, проста краіны не называў. Іншая рэч, што, канечне, беларускі аўтакрат, напэўна ж, я думаю, скарыстаў гэты візіт, каб сапраўды апеляваць да жалезнага брата, бо даўно, гэта не сёння, не ўчора, а даўно ўжо Лукашенко спрабуе ў Кітаі знайсці нейкую такую супрацьвагу імперскаму гэтаму ціску ці экспансіі, ці занадта вялікай залежнасці ад Расіі. Ну, сказаць, што гэта удалося ў поўнай ступені, я б не сказаў, але разам з тым, глядзіце, Кітай, кітайскі МЗС пасля вось гэтай сустрэчы Лукашэнкі з таварышам Сі зрабіў адмысловую заяву, у якой перадаў словы кітайскага правадыра пра тое, што, маўляў, мы за суверэнітэт, за тэрытарыяльную цэласнасць Беларусі. Ну і кітайцы, кітайская дыпламатыя з аднаго боку заўжды выказваецца туманна, з іншага боку дарэмна ніводнай заявы не робіць. Каму адрасаван гэты месседж? Ну, з аднаго боку можна падумаць, што Зяленскаму не чапай, маўляў, Беларусі. Але, ведаеце, Зяленскі, ён жа, мы памятаем, і з Дональдам Трампам востра палемізаваў, таму ён не надта прыслухоўваецца нават да вялікіх сусветных палітычных гульцоў. Я думаю, што хутчэй гэта месседж у бок Крамля, таму што Кітай, з аднаго боку, глядзіце, тут такі вузел супярэчнасцяў. З аднаго боку, Кітай нібыта і зацікаўлены ў працягу гэтай вайны, таму што яна пакрысе спакваля аслабляе Расію, узмацняе залежнасць Масквы ад Пекіна, а гэта Пекіну, натуральна, на руку. Але з іншага боку, каб гэта вайна перакінулася на Беларусь, вось гэта Кітаю абсалютна не патрэбна. Бо мы ж добра ведаем, што праз Беларусь ідзе важны транзітны шлях, праз Берасце, далей на Польшчу, і ў зваротным кірунку ідуць гэтыя цягнікі. Таму Кітай зацікаўлены ў стабільнасці на гэтай тэрыторыі, ну і плюс вось на гэтых жа перамовах
Лукашэнкі з Сі чарговы раз згадваўся вялікі камень, гэты кітайска-беларускі індустрыяльны парк, у які кітайцы ўклаліся, таксама бачаць гэта нейкім хабам, каб прасоўваць свае тавары ў Еўропу. І таму, зноў жа падкрэслю, Пекіну недарэчы, каб вайна прыходзіла ў Беларусь. Таму цалкам магчыма, што вось жалезны брат паўшчувае трошкі, паўплывае на старэйшага брата, як называе Лукашенко Пуціна, каб той усё ж такі не перагінаў з уцягваннем Беларусі ў гэту вайну. Дзякуй вялікі за размову. Александр Кваскоўскі, палітычны аналітык з выдання «Позірк», быў у нас на відэасувязі. Яшчэ б, канешне, хацелася б гэту размову працягваць. Так? Напрыклад, ці зможа Пекін быць саюзнікам Менску ў гэтай магчымай спробе трошкі аддаліцца Беларусі ад вайны і гэтак далей. Ну, але я думаю, што і падзеі наступнага дня будуць нам яшчэ даваць не раз нагоды, каб працягваць гэтую тэму. Так, ну і да нашай самай гарачай тэмы. У Беларусі самае спякотнае лета за ўсю гісторыю назірання. У Пінску тэмпература дасягнула 40,4 градуса, і гэта ўжо новы нацыянальны гістарычны рэкорд. Але галоўнае пытанне нават не ў саміх лічбах. Ну, за некалькі дзён спёка ўжо прынесла чалавечыя ахвяры, праблемы з водазабеспячэннем і новыя рызыкі для сельскай гаспадаркі. Што адбываецца, і ці сапраўды Беларусь ужо ўваходзіць у эпоху экстрэмальных кліматычных з'яваў? Толькі за мінулыя выходныя ў Беларусі патанулі 15 чалавек. У Францыі ад спёкі памёр беларускі дальнабойнік. Камунальныя службы ўжо просяць людзей менш паліваць агароды, бо сістэмы водазабеспячэння працуюць на мяжы магчымасцяў. На фоне рэкорднай тэмпературы расце нагрузка і на электрасеткі. Пры гэтым кліматолагі папярэджваюць, цяперашняя хваля спёкі можа быць толькі пачаткам. Свет уваходзіць у фазу так званага супер-эль-ніньо. Кліматычныя з'явы здольны выклікаць працяглыя засухі, тэмпературныя рэкорды і экстрэмальныя з'явы надвор'я. Для Беларусі гэта азначае не толькі больш гарачае лета, але і новыя выклікі для здароўя людзей, сельскай гаспадаркі і ўсёй эканомікі. На Белсаце Сергей Бесараб, папулярызатар навукі, навуковец, хімік, даследчык катастрафічных рызыкаў. Сёння з намі ў студыі мы будзем спрабаваць высветліць, ці ёсць жыццё пры 40 градусах і якое яно тады. Вітаем. Прывітанне. 40 градусаў у Беларусі. Гэта яшчэ выключэнне, пакуль што на дадзены момант. Ці ўжо вось такая новая кліматычная норма, да якой нам усім ўжо варта рыхтавацца? Гэта не толькі для Беларусі, гэта для ўсяго свету ўжо новая кліматычная норма. Нам патрэбна забыць само слова анамалія. Гэта не анамалія, гэта нармальнасць. Просто 41, як я сваім чытачам сёння напісаў, магчыма, гэта самае халоднае лета ў вашым жыцці. То бок, магчыма, гэта якраз такі самае халоднае лета, якое будзе да канца вашага жыцця. Разумееце? Што пасля будзе толькі гарачэй. Толькі гарачэй, так. Менавіта пра гэта. А з чым гэта звязана? Это вось глобальнае пацяпленне, ці вось это супер-эль-ніньо? Бо паглядзеў, супер-эль-ніньо, это складаная з'ява, я тлумачыць не будзем, паралельна хто там пагуліце, што гэта такое. Вось. Але гэтае супер-эль-ніньо, но толькі гэты год і наступны. Скажем так, супер-эль-ніньо, само эль-ніньо, яно як бы пачало пераключацца яшчэ ў сярэдзіне гэтага года на халоднае цячэнне, ла-ніньо. Таму як бы я б яго агулам не ўспамінаў, не зразумела, чаму медыі так расцягнулі гэта. Гэта, ведаеце, як сказаць, якая прычына пагібелі «Титаніка», напрыклад, в том, што на 3-м паверсе там нехта адчыніў кран, і ён затапіў «Титанік». Да? Параўноўваць вось эль-ніньо і тая сітуацыя, якая зараз склалася. Асноўная праблема пытання у глобальнай змене клімата. Гэта нават не пацяпленне. Мы жывём зараз у самую халодную эпоху, палеанталагічна, калі глядзець. То бок, праблема не ў пацяпленні, а ў глобальных зменах клімата, якія вось зараз выразіліся менавіта ў пацяпленні летам. А памятаеце, мінулай зімой былі такія маразы, неверагодныя маразы. Гэта таксама глобальныя змены кліматаў. То бок, зімой маразы, летам вось такая спёка. Гэта адна і тая ж з'ява. І асноўная яе прычына гэта не эль-ніньо, гэта разбурэнне палярных віхураў з-за таго, што Арктыка зараз яна растае хутчэй, чым астатнія кантыненты. І з гэтага парушаюцца вось такія пастаянныя джет-стрымы, так званыя, гэта палярныя віхуры, якія раней фармавалі нашу атмасферу. Мы зараз уваходзім у эпоху
валатыльнасці атмасферы, кліматычныя арэлі. То бок гэта можна друкаваць нават на майку, кліматычныя арэлі. Вось, гэта новая нармальнасць наша. Кліматычная. Сергей, перш чым прызямліць нашу размову, хацелася б таксама са сферы навукі козырнуть. Я недавно прочитал про то, что у Канады теперь проводится эксперимент про то, как заморозить зноку вот эти арктычныя льды, которые растаюць вельмі хутка. И там пакуль што у малых маштабах гэты эксперимент адбываецца, але адсюль вырастае пытанне, ці можна яшчэ неяк павярнуць гэтыя змены кліматычныя нейкім чынам назад. Ці дапаможа нам штучны інтэлект, там, не ведаю, Тесла, Маска, штосьці яшчэ. Вось это замароджванне вады ў Канадзе. Хоць штосьці. На самой справе рабіць нешта трэба было пазаўчора. Гэта вядома. Сёння што? І зараз адзінае, што ў чалавецтва ёсць такая, скажем так, хлуслівая надзея, я б яе назваў, гэта геаінжынерыя. Ілюзія, геаінжынерія, да? І таму шмат вот у Канадзе, мабыць, шарики, яны шкляныя спрабуюць. Яны у прыватнасці прасвідроўваюць дзіркі у лёдзе, і вода, которая знизу на 1,3 градусы, она выходит наверх, и она начинает замерзать, и таким чином нарощивается вот эта толща льда, которая улетку вельмі моцна растае, плюс там узровень празрыстасці воды адыгрывае роль. Это вось адзін са спосабаў. Як кажуць лекары, гэта лекаваць сімптом, а не прычыну. То бок мы далёка не працунемся, калі будзем лекаваць сімптомы, ставіць вось гэтыя латкі. Прычыны мы можам Прычына гэта антрапагеннае ўздзеянне. Вось зараз наконт спёкі той цеплавой хвалі, якая накрыла Еўропу, ёсць такая арганізацыя 3W, я забыўся, як яна, World Weather Дзікай прыроды там. Не-не-не. Гэта менавіта арганізацыя, якая ацэньвае ўздзеянне фактараў нейкіх на змены клімату. І яны як бы сказалі, што 100% гэта антрапагеннае ўздзеянне. То бок вось гэта выкідванне парніковых газаў. То бок выкідванне парніковых газаў, як бы там Трамп не стараўся сказаць, што гэта ўсё фейк, на самой справе не. Па разлікам гэтай арганізацыі выкідванне парніковых газаў, яно ў 100 разоў павялічыла верагоднасць узнікнення гэтай цеплавой хвалі, вось зараз чэрвеньскай. Сергей, калі ў выніку глобальнага пацяплення, змены клімату, вымре 90% чалавецтва, знікнуць вось гэтыя выкіды парніковыя, усе перастануць жывёл гадаваць, перастануць паліць нафту і так далей, прырода вернецца назад? У некаторым родзе так. Я не веру ў тое, што чалавецтва можа знізіць эмісію вось гэтых парніковых газаў і панізіць тэмпературу, як бы, але, калі поўны калапс, то пачнуць расці лясы, напрыклад, зарастаць, як бы узнавіцца, знікнуць гарады, і прырода збалансуецца, так, прырода заўсёды балансавалася. Хацелася б тады пажыць, канешне. Але вернемся да сённяшніх дзён. У мяне тут пра кандыцыянер пытанне. Давай я б задам пра кандыцыянер, ты перад гэтым вельмі шмат, а потым всё ты. Пра кандыцыянер. Ці вось гэтыя змены клімату азначаюць, што ў прыватнасці нам, беларусам, ужо узмоцнена трэба вывучаць досвед жыцця узбекаў, арабаў, афрыканцаў, Грузіі і так далей. І ставіць дома мінімум кандыцыянеры, вентылятор. Вось я сёння зранцы купіў. Адпаведнай дзяржаве, бо цяпер жа это забаронена фактычна. Інакш будаваць дамы, высаджваць іншыя лясы, таму што ў нас нават дубы сохнуць, не толькі хвоі. Яшчэ ранавата. Не, адаптавацца, то бок змяніць клімат, змяніць вось гэтыя рухі тэктанічныя, якія зараз назіраюцца, мы іх не можам. Мы можам толькі да іх адаптавацца. І ў гэтым сэнсе я пісаў нават такі кліматычны маніфест, што патрэбна рабіць у гарадах, каб неяк запаволіць шкоду для людзей звычайных. У гэтым сэнсе Варшава вельмі добры прыклад, таму што высаджваць зялёныя палосы. Так, Чашкоўская праграма «Зялёная Варшава» і агулам як бы установка кліматычных вугалкоў так званых у Варшаве, азелянення. Давайте умоўна пра Менскі горадню, то бок больш дрэваў. Там павысякалі ўсё. Агулам патрэбна забараніць вось будаўніцтва гэтых бетонных куратнікаў, якія зараз будуюцца. Калі будуюцца нейкія стаўбы бетонныя, і потым заднім числом недзе там азелянення. Спачатку азелянення, спачатку праектуем, як Альвар Аальто завяшчаў, як бы будуем зялёныя кварталы, а потым у іх ставім там нейкую забудову. І толькі так, і не адварот. Бок і меншыя павінны быць забудовы, адпаведна. Нізкаэтажная забудова, так. То бок патрэбна пры будаўніцтве гарадоў
забыть про камерцыйны сэнс, як бы уключаць галаву. Адаптавацца мы можам толькі праз розум, праз навуку. Ёсць рашэнні, ёсць неверагодныя дызайнеры, як бы, вось як той Альта, як бы, да, Баухаус, як бы, яны шмат так, я уяўляю нашы мапідаўскія гэтыя сцены. Гэта пачварна. Вот там сапраўды вымруць. Вот, мне здаецца, і не там так і 40 можна пражыць градус? Мне здаецца, так і не страшна, што туды якраз пераязджаюць чыноўнікі, міліцыянты, вось усе гэтыя слугі рэжыму. Яны апошнія будуць, напэўна. У Польшы мне вельмі падабаецца прыклад Залесся Гурны. Там папросту лес, і пасярод яго вось дамы, і гэта папросту, мне здаецца, ідэальна. Калі казаць вось пра эту адаптацыю, так, да гэтай новай кліматычнай нашай нормы, рэальнасці, так, кандыцыянеры, ну, без кондиционеров никуда, правильно? Ну, давно уже на Ближнем Усходе. Бо это по-любому треба. Так. Латинская Америка, як бы, там же кондиционеры повсюдно. З іншага боку, кондиционер дае контраст. Вось. Дае моцны контраст, і гэта, калі асабліва малым дзецям, можа пашкодзіць. Таму лепей вентылятор. Просто каб воздух ганяў і выпараў. Тут же разумееце, у чым праблема, што у кожнага з нас арганізм мае добрыя тэрмарэгуляцыйныя магчымасці. Вось выпарэнне поту. Пот, напрыклад, выпараецца, як бы. Але калі ў памяшканні высокая вільгаць, ну, гэта па законам фізікі, выпарэнне зніжаецца. То бок пот нас не ахалоджвае. Патрэбна што рабіць? Як бы патрэбна дадаваць нейкі вецер ці поток паветра, каб ён проста паскараў выпарэнне поту. Вось. І вентилятора буде дастаткова. Нават самого простенького. Сергей, ці акрамя вось будынкі, паркі і так далей, што з арганізацыяй працы? Это жыватрапешчущае пытанне. Сіесту пора ўводзіць? Адаптаваную сіесту, адаптаваную для усходнееўрапейскіх реалій сіесту. Вось, а што гэта можа быць за сіеста? Бо сёння, вот, патлумачым, так, гледачам уже, в прынцыпе, тут так зразумела, што мы ў Варшаве працуем. Сёння вот наш працадаўца, кіраўніцтва, пісаў, што тыя, хто не мусіць прыходзіць на працу, можа не прыходзіць, так? Хаця многія прыйшлі, тому што тут працуйце дыстанцыйна. Хаця тут лепей, чым у мяне ў кватэры. Што для Беларусі, што для нашых рэаліяў магло бы быць такім рашэннем? Ну, у беларускіх рэаліях, дарэчы, ўжо прапісана у працоўных вось гэтых дамовах, санітарных, прапісана, што пры такой-то тэмпературы людзі працуюць, напрыклад, 2 гадзіны. Дзесьці там 4 гадзіны. Гэта ніхто не выкарыстоўвае, не выконвае ніяк. Ну, а тут само жыццё прымусіць. То бок, усё ўжо вядома, як што рабіць. На гэта ёсць дакументы нарматыўныя. Засталося толькі гэта ўсё выконваць. Але калі вось пра гэта пацяпленне сапраўды, это сапраўды рабіць перапынкі ў працы ці вось такую паўнавартасную сіесту, таму што сіеста это вось в такіх гарадах Гішпанія, так? А акурат і ў такіх гарадах адзінае ў жыцці я сустракаў 40 градусаў, это вот Гішпанія, Чарнагорія, там дзе ёсць сіест. Прыйдзецца жаворонкам становіцца совамі і працаваць у вячэрні час. То бок, ну, на самой справе нічога нового вынаходзіць тут не патрэбна, як бы проста паглядзець, узяць вось гэты вопыт, іспанскі, напрыклад, ці італьянскі. Дарэчы, гэты вопыт ён жа ў іх стагоддзямі на самой справе. Вось зараз ізноў звернемся да будаўніцтва гарадоў. Паглядзіце, як бы у іх вузкія вулачкі, у іх як бы цень паўсюдна, у іх жалюзі, у іх галерэі. А у нас наадварот прасторы. Так, гэтыя пустыя месцы, як бы бетонныя палі, каб парады хадзілі. Так. І вось у Варшаве, дарэчы, таксама ёсць такія галерэі вельмі цікавыя. Канешне, всю Варшаву праз галерэі не пройдзеш, як Венецыю якой-небудзь, але ну, у Польшы будзе гэта прасцей рабіць, чым у Беларусі. У Кобрыні сёння, бо мы, так, калі кажам пра наступствы спёкі, гэта перадусім вось ахвяры у нас неймаверныя, звязаныя з тапельцамі, так, патанула 15 чалавек на выходных, а ад пачатку года 140, што ўжо больш, чым за ўвесь мінулы год. Гэта одна тэма. Ну і другая тэма, што у Кобрыні сёння адключаюць электрычнасць, што, я так разумею, электрасеткі не вытрымліваюць напругу. Бедны Кобрын, там і ваду недавно адключалі. А у нас і так сабы электрасеткі. Ці вось як гэта новая рэальнасць па электрасеткам? Ну, гэтая новая рэальнасць, яна як бы агулам ударила па індустрыі. У Польшы, напрыклад, пераносяць паязды, цягнікі, таму што з-за градыента тэмператур, з-за нагрэву як бы змяняецца канфігурацыя вось гэтых рэльсаў. То бок, у гэтым сэнсе лініі электраперадач яны як бы моцна не адрозніваюцца. Ўсё ж пабудаваныя, ўсе лініі электраперадач, нейкія індустрыяльныя аб'екты, яны пабудаваныя пад патрабаванні ўмеранага клімата. Умеранага клімата. І гэта, дарэчы, як цепласеткі зімой, яны пабудаваны пад умераны клімат, так і электрасеткі летам, яны пабудаваны пад умераны клімат. Цепласеткі, которые не вытрымалі гэтай зімы. Так. То бок гэта ўсё адзін шэраг.
на самой справе. І нам цяпер, значыць, Беларусь чакаюць, просто маюць чакаць велізарныя, каласальныя просто выдаткі так. і просто перабудоўванне атрымліваецца з умеранага клімата на які? З умеранага. Самае цікавае, як я вам сказаў, да, што мы зараз жывём не ў момант перахода там з умеранага да кантынентальнага, мы жывём у эпоху валацільнасці. Кліматычнай валатыльнасці, то бок патрэбна і да рэзкай зімы гатавацца, і да рэзкага лета. Разумееце? І тут вот складана, конечно. Ну, трэба браць украінскі вопыт. Я бы, калі б мне спыталі, я б сказаў, што браць украінскі вопыт працы з энергасеткамі, таму што украінцаў, конечно, нішчыць іх энергасеткі Расія, вось, але ўзнаўленне і вось гэта дэцэнтралізацыя, смарт-грыды, як бы ў іх менавіта можам карыстаць і мы. Карацей, калі падсумаваць, свабода і дэмакратыя, як мага хутчэй прыйдуць у Беларусі, толькі гэта зможа ўратаваць беларусаў ад кліматычных зменаў. Дэмакратыя, розум і менавіта праца аб'яднанага чалавецтва, аб'яднанай краіны, калі чыноўнікі павінны ўрад працаваць разам з грамадзянамі. То бок не тое, што зараз. А гэта ўсё знітаванае і непадзельнае. Сергей, дзякуй вялікі за сённяшнюю размову. Сергей Бессараб, навуковец, футуролог і даследнік тэхналагічных трендаў, быў у нас у гасцях. Ну а цяпер пераходзім да нашай любімай рубрыкі «Жыццё рэгіёнаў», якую мы робім разам з нашымі калегамі з Багамедыя. Пачнем ад поўначы краіны, там у Віцебску звычайны паход дадому пасля застолля скончыўся выцвярэзнікам і вялікім розгаласам у сацыяльных сетках. Жыхарка гораду апавяла, што супрацоўнікі міліцыі затрымалі ейнага мужа, хоць ён, маўляў, проста ішоў дадому і нікому не перашкаджаў. Калі жанчына прыехала забраць мужа, ёй адмовілі. Цяпер яна збіраецца звяртацца ў пракуратуру, а гісторыя выклікала гарачую дыскусію пра тое, дзе сканчаецца клопат пра грамадскі парадак і пачынаецца злоўжыванне паўнамоцтвамі. Первый час ночи. Иду с вытрезвителя. Хотела забрать мужа, не отдали. Это, представляете, какой беспредел. Шел домой возле Южного рынка, выпивший слегка. Ну, подошел сотрудник милиции, откровенно доколебался. Тот, естественно, стал с ним пререкаться. И забрали вытрезвитель. И не отдали, потому что сказали, состояние алкогольного опьянения. Ну так а что теперь? Вообще на улицу не выходить. Человек шел домой с гостей. Теперь, может быть, и возле подъезда уже будут сразу отлавливать, если денег надо собрать на штрафы на какие-то. Это вообще охренеть. Я, можа, жорстка скажу, як бы сарказм, як рыбак скажу. Ну, калі ты злавіў вот такого трафейна шупака, з якого можна здзерці штраф за п'янства, там навешаць яшчэ штосьці, ну куды ж ты яго адпусціш? Ну так, з іншага боку, што цяпер так страшна уже, раней страшна было выходзіць не толькі на вуліцу не з тымі палітычнымі поглядамі, але цяпер уже не ў тым стане. Ну, штрафы самыя сябе не народзяць, разумееш? Дома толькі піць. Ідзем далей. У Кобрыне сёння мы ўжо прыгадвалі, там былі праблемы з вадой апошнімі днямі, а цяпер з электрычнасцю, але ўпершыню ў гэтым горадзе таксама правялі маштабны фестываль гістарычнай рэканструкцыі, прысвечаны вайне 1812 года. Арганізатары абяцалі зрабіць яго штогадовым і ўжо называюць новаю гарадской традыцыяй. Аднак галоўную тэмай абмеркаванняў сталіся не толькі строі і бальныя танцы. Беларусы зноўку паспрачаліся пра тое, ці варта ушаноўваць Аляксандра Суворава, чалавека, якога шмат якія гісторыкі называюць сімвалам расійскага імперскага заваявання беларускіх земляў. Фестываль якраз і прысвяцілі першай перамозе расійскай арміі над войскамі Наполеона ў вайне 1812 года. Госці маглі пабачыць гістарычныя лагеры, вайсковыя рэканструкцыі, уланаў на конях і светскае жыццё той эпохі. Праўда, у сацыяльных сетках больш абмяркоўвалі не праграму, а саму пасля Суворава, чым імём назвалі мясцовы музей. Ну і беларусы нагадвалі, што гэты палкаводзец не меў дачынення да Кобрынскай бітвы 1812 года, затое менавіта ён браў удзел у жорсткім здушэнні паўстання Тадеуша Касцюшкі, а пасля атрымаў кобрынскі маёнтак ад Кацярыны II. Для адных Сувораў застаецца героем расійскай гісторыі, для іншых сімвалам імперскага гвалту. Таму нават гістарычны фестываль у Кобрыні ператварыўся ў чарговую дыскусію пра тое, каго прапаноўваюць лічыць героямі Беларусі.
Ну, а я дадам яшчэ, вось мы говорили про глобальное потепление, дрэвы трэба сажаць. У Слонімі фестываль там таксама гістарычны робяць. Высеклі. І павысекалі ўсе дрэвы для того, каб зрабіць гэты фестываль. Чым думаюць гэты людзі? Прыкладна тым жа, чым і ў Кобрыне тых, хто ўшановае ёсць планы, Суворава. ёсць выкананне гэтага, што зверху сышло. У Івацэвіцкім раёне Берасцейшчына таксама драўляны мост, па якім штодня ходзяць і ездзяць дзеці, пачалі рамантаваць. Але толькі пасля таго, як яго стан паказалі ў сацыяльных сетках. Мясцовыя жыхары кажуць, месяц тэлефанавалі ў розныя службы, але безвынікова. Камунальнікі ж прызналі, што ведалі пра праблему раней. Дык чаму працы пачаліся толькі пасля грамадскага рэзанансу? І ці сапраўды цяпер, каб адрамантаваць мост, трэба спачатку зняць відэа для соцсетак? Мост. Деревня Вульки-Телеханской. Сегодня я звонила в сельский совет, чтобы его поремонтировали. Мне сказали, что он находится на балансе в ЖКХ. ЖКХ его обследует уже месяц. Ездят дети на велосипедах. Вот, пожалуйста. Кто когда его собирается ремонтировать? Вопрос. Ну что ж, на дзірцы ў мосце ў Івацэвіцкім раёне ставім кропку ў нашым эфіры. Дзякуем спадарству за ўвагу, за ваши лайки і каментары датычна таго, як найлепш пераносіць спёку. Ну что, для вас працавалі я, Валер Руселік, і мой цудоўны калега Алесь Залеўскі. Зычым вам удалага вечару, да наступных сустрэчаў на Белсаце. Пакуль. Дзякуй. Дзякуй. Пакуль.